Мой муж пячэ вельмі смачны хатні хлеб. Але ў ім няма кансервантаў, і ён хутка становіцца чэрствым. Так часам бывае і з нашымі сэрцамі, калі іх несправядліва пакрыўдзілі. Але Господ не хоча, каб нашыя сэрцы чарсцвелі. Было з вамі такое, што вашай дабрынёй карысталіся не ў добрых мэтах. Як пасля такога не расчаравацца, не закрыцца, а працягваць свяціць і дапамагаць? Будзем разам напаўняць нашыя сэрцы міласэрнасцю, якая не залежыць ад знешніх рэакцый і не закамяняе сэрца. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, не перастаю захапляцца вамі. Дзякуй за добрыя словы, якія вы пішаце. Дзякуй за гісторыі і думкі, якімі дзеліцеся. Вы так тонка адчуваеце, такія крохкія і чуллівыя, хочацца абняць кожную. Але ў той жа час за гэтай чуласцю стаіць вялізарная моц. Мы, жанчыны, створаныя дапамагаць не толькі сваім блізкім, сваякам, сябрам, братам і сёстрам у царкве, але таксама і незнаёмым людзям. І, на жаль, свет часам гэтым карыстаецца. Здаралася з вамі, калі вашу дабрыню выкарыстоўвалі не ў добрых мэтах? Як пасля такога не расчаравацца, не закрыцца, а працягваць свяціць і дапамагаць? Пагаворым у гэтым выпуску. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Нам, дзяўчаткам, характэрна суперажыванне і міласэрнасць. Міласць – гэта вельмі Божая рыса. Мы схільныя займацца дабрачыннасцю і дапамагаць тым людзям, якіх нават не ведаем. Нашыя сэрцы сціскаюцца пры выглядзе бяздомнага коціка ці аб'явы пра хворага дзіцёнка. Мы яго ніколі не бачылі, але адразу інстынктыўна хочацца яму дапамагчы. Незалежна ад таго, хто ён, якая ў яго сям'я, мы нічога пра іх не ведаем, але суперажываем чужому гору і хочам зрабіць лепш іншым людзям, якія нічым не заслужылі нашага жадання дапамагчы. Яно ўзнікае само па сабе. Таму што мы створаныя Господам. І так жа, як Господ хоча нам дапамагчы і ўжо дапамог, памёршы на крыжы і ўваскросшы на трэці дзень, забраўшы на сябе ўсе нашыя грахі, віну і немачы. Не таму, што мы гэта заслужылі, а таму, што ён такі. Таму нам трэба вельмі пяшчотна і уважліва ставіцца да гэтай сваёй рысы і ні ў якім разе яе не занядбоўваць. Старацца дапамагаць не толькі тым, хто побач з намі, але і тым, каго не ведаем. Быць жанчынай – дар Божы. Мы жывём у недасканалым свеце, і нават такая добрая справа, як бескарыслівая дапамога, бывае азмрочана. Мы ведаем махляроў, якія бяруць з інтэрнэту рэальныя гісторыі хворых дзяцей, іх фотаздымкі і нават копіі дакументаў і збіраюць грошы на свае патрэбы. Я сутыкалася з гэтым неаднойчы. Больш за 10 гадоў я прысвяціла служэнню цяжкахворым дзецям. Я памятаю, калі ў самы першы раз мне напісалі махляры і прапанавалі сваю дапамогу ў распаўсюдзе інфармацыі з такімі словамі. Ім грошы ўсё роўна не патрэбныя, а нам будуць, дарэчы, падзелім паміж сабой. Доўга я не магла выйсці з шокавага стану, але гэта была толькі першая прапанова. За час майго служэння іх было шмат. І не заўсёды гэта былі махляры, незнаёмыя з дзіцяці. Часам дабрынёй карысталіся самі бацькі. Здараліся гісторыі, калі дзецям на лячэнне за мяжой збіралі вельмі вялікія сумы, але не паспявалі дапамагчы. У апошні момант бацькі прымалі рашэнне не траціць сабраныя грошы на лячэнне, бо сітуацыя ўжо станавілася безнадзейнай з чалавечага гледзяшча. Дзіця пераводзілі на хоспіс, і яно сыходзіла ў лепшы свет. А бацькі, безумоўна забітыя горам, вырашалі патраціць сабраныя сродкі хто на машыну, хто на новую кватэру. Нам, валанцёрам, якія абсалютна бескаштоўна і добраахвотна немалымі высілкамі збіралі грошы на дапамогу, хацелася, каб яны пайшлі менавіта на дапамогу. Няхай сабе іншаму дзіцёнку, але бацькі
распараджаліся па-свойму. І гэта хістала аўтарытэт дабрыні і жаданне рабіць яе далей. Пасля такога складана было дапамагаць іншым. Ужо не было парыву, з'яўлялася асцярога, непаразуменне, адчуванне несправядлівасці і нават крыўда. І калі я прачытала гэта ў сваім сэрцы, Господ спыніў мяне і нагадаў адну гісторыю. Падзялюся ёй пасля музычнай паўзы. Всё магу у тым, хто мяне ўзмацняе, всё магу у тым, хто мяне ўзмацняе. Езус, ён мяне ўзмацняе, Езус, ён мяне ўзмацняе. Всё магу у тым, хто мяне ўзмацняе, всё магу у тым, хто мяне ўзмацняе. Езус, ён мяне ўзмацняе, Езус, ён мяне ўзмацняе. Всё могу тым, хто мяне ўзмацняе, всё могу тым, хто мяне ўзмацняе. Езус, ён мяне ўзмацняе, Езус, ён мяне ўзмацняе. Всё могу тым, хто мяне ўзмацняе, всё могу У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта перадача жанчыны надзеі. Мяне завуць Тацяна Немчанінава, і я падзялілася непрыемным досведам, калі маёй дабрынёй карысталіся. І ад гэтага мне ўжо не так моцна хацелася дапамагаць іншым. Але Господ не хоча, каб нашыя сэрцы станавіліся чэрствымі. Ён нагадаў мне гісторыю пра бедную ўдаву. У скрыню для ахвяраванняў яна кінула ўсяго 2 лепты. На той час на гэтыя грошы можна было купіць невялікі кавалак хлеба ці гронку вінаграду. Моцны мужчына зарабляў такую суму за 1 гадзіну. А для ўдавы гэта былі апошнія яе грошы. Жанчыны ў той час не працавалі, не мелі ніякага даходу, сям'ю ўтрымліваў муж. І калі муж паміраў, удава заставалася без усялякага даходу. Яе маглі падтрымліваць у царкве, яна магла жабраваць. Але пастаяннага даходу ў яе не было. І гэтая жанчына, не маючы ніякага абяцання на заўтра, не чакаючы ніякага паступлення ў бюджэт, ахвяравала для Господа апошнія свае грошы. Астатнія кідалі значна больш, але яны давалі злішку. Яны першапачаткова мелі больш, закрывалі свае патрэбы і ахвяроўвалі з таго, што засталося, а ўдава аддала ўсё. І гэтыя 2 лепты для Ісуса сталі больш каштоўнымі, чым вялікія сумы іншых ахвярадаўцаў. Праз гэта Ісус нагадаў мне, што важна не сума,
не тое, куды ідуць нашыя грошы, а матыў нашага сэрца, з якім мы ахвяруем. Важна сапраўднае шчырае жаданне дапамагчы. Гэта не значыць, што нам не трэба правяраць, давярацца махлярам ці ахвяраваць бяздомнаму на выпіўку, але нам заўсёды трэба трымаць у чысціні сваё сэрца. І дапамагаючы іншым, трэба мець толькі адно – суперажыванне чужому болю і моцнае жаданне дапамагчы. Як яны будуць распараджацца гэтымі сродкамі? Мы, па-першае, не ведаем, па-другое, яны самі будуць несці за гэта адказнасць перад Господам, не перад намі. «Мне помста, я аддам», кажа Господ. «Не судзіце, каб не былі суджаныя». Нават бачачы перад сабою бамжа, можна падумаць, што ён просіць на чарговую выпіўку і прайсці міма. Цалкам верагодна, што гэта праўда. А можна спыніцца, ахвяраваць не толькі грошы, але яшчэ больш каштоўны рэсурс – свой час. Прапанаваць памаліцца за яго, паразмаўляць, расказаць пра Ісуса, адвесці ў сталовую ці набыць прадукты ў краме, патлумачыць, што алкаголь забівае не толькі яго цела, але і душу, што гэта грэх. І гэта магчыма толькі пры моцным жаданні дапамагчы. Калі хочацца адкупіцца, то хутчэй за ўсё гэта не пойдзе нікому на карысць. У тым ліку і нам, бо значыць, што ў сэрцы не было сапраўднага жадання пераменаў для гэтага чалавека. Не варта дапускаць у сваё сэрца сумнівы і крыўды. Нават калі цябе ашукаў і скарыстаўся адзін чалавек, працягвай клапаціцца і дапамагаць іншым. У Евангеллі ад Мацвея 25 распавядаецца, як на апошнім судзе Ісус аддзеліць адных ад другіх, як пастух аддзяляе авечак ад казлоў, і паставіць авечак праваруч сябе, а казлоў леваруч. Адным скажа: «Ідзіце, дабраслаўлёныя айцом маім, вазьміце ў спадчыну валадарства, бо я быў галодны, і вы далі мне есці. Я смагнуў, і вы напаілі мяне. Быў чужынцам, і вы прынялі мяне. Быў голы, і вы апранулі мяне. Быў хворы, і вы адведалі мяне. Быў у вязніцы, і вы прыйшлі да мяне». А праведнікі здзівяцца і адкажуць: «Господи, калі мы бачылі цябе галодным і накармілі, ці сасмяглым і напаілі?» І адказваючы, валадар скажа ім: «Сапраўды кажу вам, тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы зрабілі мне». А тых, якія леваруч, ён адправіць у агонь вечны са словамі: «Бо я быў галодны, і вы не далі мне есці. Смагнуў, і вы не напаілі мяне. Быў чужынцам, і вы не прынялі мяне. Быў голы, і вы не апранулі мяне. Быў хворы і ў вязніцы, і вы не адведалі мяне». Яны таксама здзівяцца: «Господи, калі мы бачылі цябе галодным, ці сасмяглым, ці чужынцам, ці голым, ці хворым, ці ў вязніцы, і не паслужылі табе». А ён адкажа ім: «Тое, што вы не зрабілі аднаму з гэтых меншых, мне не зрабілі». Ісус кажа, што, дапамагаючы людзям, мы дапамагаем самому Богу. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Господ бачыць ахвярнае сэрца. Ён цэніць нашу шчырасць і узнагароджвае, клапоціцца пра нас у адказ. Узгадаем гісторыю іншай удавы з сынам. У час засухі і голаду у яе засталося зусім трошкі ежы і не было ніякай надзеі. Але менавіта да яе Господ адпраўляе прарока Іллю, які хаваецца ад валадаркі Езабелі, што знішчала прарокаў Божых. Прыходзіць ён да ўдавы, на якую паказаў Господ. А яна кажа, што ўсё, што засталося, гэта жменька мукі ў збане і крыху алею ў гляку, што яна спячэ зараз апошнюю аладку для сябе і свайго сына. Усё было настолькі кепска, што пасля гэтага яны збіраліся памерці. Але Ілля кажа: «Спячы спачатку аладку для мяне, а сына накорміш потым. Бо гэта, кажа Господ Бог Ізраіля, мука ў збане не скончыцца, і алею ў гляку не зменшыцца аж да дня, у які Господ дасць дождж на аблічча зямлі.
І жанчына ўпакорваецца. Апошняе, што яна мае, без усялякай надзеі на будучыню, яна аддае па слову Господа яго прароку. І Господ робіць так, што збан яе з мукой і гляк з алеем заўсёды поўныя, колькі б яна адтуль не брала. Так клапоціцца Бог. Лекі для душы. У штодзённай малітве «Ойче наш» мы кажам: «Дай нам хлеба штодзённага». Мы не просім вялікі запас надоўга, каб быць спакойным. Мы просім толькі на гэты дзень, каб заўтра зноў прасіць у Бога. Манну ў пустыні, калі народ габрэйскі выходзіў з егіпецкага палону, Господ даваў кожны дзень. Ён папярэдзіў не збіраць наперад, збірайце столькі, колькі вы можаце з'есці сёння. І нават калі хто грашыў і пакідаў да раніцы, там заводзіліся чэрві, і мана пачынала смярдзець. Господ вучыць нас не клапаціцца пра гэта самім. Таму, хто слухаецца яго, Ён дае столькі, колькі трэба. Ён дае заўсёды, кожны дзень. Пакуль ёсць патрэба, ёсць манна нябесная. Не запасайцеся, давярайце мне, і я буду клапаціцца пра вас увесь час. Таму, дарагія, няхай рука, якая дае, не збяднее і не аслабее. Не будзем баяцца недахопу, Господ паклапоціцца. Пасля смерці і ўваскрасення Ісуса Хрыста чытаем у дзеях апостальскіх, калі вучні нарэшце зразумелі і асэнсавалі тую дзівосную гісторыю, пра якую казаў ім Ісус, калі быў разам з імі, а тады яны не маглі разумець. Цяпер ужо зразумелі, для чаго прыйшоў Ісус, чаму яму трэба было памерці і што ён сапраўды ўваскрос і жывы і сядзіць праваруч Айца і чакае іх там. А ім зараз тут застаецца несці гэтую добрую вестку іншым людзям, каб так, як зразумелі яны, зразумелі і іншыя, і былі збаўленыя праз гэта. Несці Евангелле справа няпростая, а ў тыя часы ўвогуле каралася смерцю. І вучні не пашкадавалі свайго жыцця. Яны зразумелі, на што ідуць і чым ахвяруюць. Займацца паралельна зямнымі справамі яны ўжо не маглі. Дабравесце стала справай іх жыцця. І ў іх не было працы і прыбытку. Але ім усё адно было, трэба нешта есці, у нешта апранацца. Сказана, што яны мелі ўсё супольнае. Прадавалі маёмасць і ўласнасць і дзялілі паміж усімі, хто якую меў патрэбу. Бачыце, і Евангелле дайшло да нас, у тым ліку, дзякуючы ахвярнасці. Мы памятаем гісторыю пра 5 хлябоў і 2 рыбы, якімі Господ накарміў 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэтая ежа была ў хлопчыка. Можа, бацькі паклапаціліся, далі яму з сабой. Яму самому гэтага ненадоўга хапіла б, але ён ахвярна аддаў на ўсіх. Канешне, ён разумеў, што такім чынам не наесца ні ён, ні астатнія, але са шчодрасці сэрца падзяліўся. І Господ зрабіў так, што хапіла ўсім. Памножыў гэтыя хлябы, рыбкі, накарміў шмат тысяч людзей і яшчэ засталося. Таму, дарагія дзяўчаткі, будзем пэўнымі ў Ісусе Хрысце, які нас дабраслаўляе і забяспечвае у тым ліку працай і магчымасцю зарабляць, дзяліцца і ахвяроўваць. Давайте разом помолимся. Отец наш небесны, дзякуй, што ты стварыў жанчын такімі чуллівымі да чужога гора. Дзякуй, Господі, што мы можам адчуваць боль не толькі фізічны, але і душэўны, прычым не толькі свой, але і боль незнаёмых людзей. Гэта сапраўды твой дар, Господі. І я прашу цябе, дапамажы нам правільна яго выкарыстоўваць, не згараць ад болю, не расчароўвацца ў людзях і не рабіць дабрыню дзеля адплаты, ні дзеля прыбытку, ні дзеля ўдзячнасці, але дзеля таго, што ты сказаў нам так рабіць. Дапамажы нам быць чулымі, мудрымі і шчодрымі. Дапамажы трымаць у чысціні сваё сэрца і быць гатовымі, як бедная ўдава, дзяліцца з тымі, хто мае ў гэтым патрэбу, дзяліцца ў радасці. Мы не ведаем, ці пакрыў нехта яе патрэбы пасля таго, як яна аддала 2 апошнія лепты. Але ты абяцаў, Господі, што будзеш клапаціцца пра ўсіх, хто верыць у цябе. Я прашу, Божа, паклапаціся, калі ласка, зараз пра тых, хто мае патрэбу. І дай тым, хто можа дапамагчы, убачыць гэтую патрэбу.
будзь тым, хто зводзіць руку працягнутую і руку даючую. Слава табе і хвала, Отец наш, Сын и Дух Святы. Амен. Благословений польются, праведный Бог обетцал, давший нам спасу Иисуса, ласку наибольшую дал. Благословения прагнуть все на земли, падают кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословения прагнуть все на земли, падают кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословений польются, Бог переменит все, горы и долины прочнутся, снова забуяет життя. Благословения прагнуть все на земли, падают кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословения прагнуть все на земли, падают кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословению потоки, Боже, спошли нам худшей. Дай потешение городным, радостью всем гайдяче. Благословения прагнуть все на земли, падает кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословения прагнуть все на земли, падает кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословений польются, Богу во всем доверяй, стежки Христовой тримайся, волю Ягод исполняй. Благословения прагнуть все на земли, падает кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Благословения прагнуть все на земли, падает кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Падает кропля за кроплей, Боже, дождю нам спошли. Боже, дождю нам спошли. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, ведаю, што часта вам хочацца абняць увесь свет і дапамагчы кожнаму гаротнаму. Але свет не заўсёды гатовы прымаць нашыя абдымкі, а гаротны можа і пакрыўдзіць замест падзякі. Сёння размаўляем, як не расчаравацца і не перастаць рабіць добрыя ўчынкі. Для гэтага раю паглядзець фільм «Заплаці наперад». Маленькі хлопчык атрымаў школьнае заданне зрабіць штосьці, каб перамяніць свет да лепшага. Ён паставіўся вельмі адказна і прыдумаў схему зрабіць нешта важнае, не проста прыемнае, а сапраўды важнае для 3 чалавек. Тое, што яны самі сабе не могуць зрабіць. Наўзаем просіць не вяртаць грошы ці дабрыню яму, але заплаціць наперад, таксама 3 чалавекам. І такім чынам ланцужок увесь час павялічваецца. Такой была яго задума. Але ў фільме, як і ў рэальным жыцці, мы бачым, што дабро не проста прынесці. Яно не заўсёды спрацоўвае так, як нам хацелася б. Мы не бачым адразу тых вынікаў, на якія разлічвалі. Але дабро важнае само па сабе. Так нас вучыць Біблія. З паслання апостала Паўла да галатаў. А робячы дабро, не будзем журыцца, бо ў свой час будзем жаць, калі не саслабеем. Слабеем мы не ў адно імгненне, слабеем паступова, калі праходзіць наша жыццё, надыходзіць старасць, мы слабеем фізічна.
і, магчыма, ўжо не ў стане трымаць серп у руках і спраўляцца з ім спрытна. Чакалі мы, канешне, адразу, як пасеялі, але Господ кажа, што плады ўзрастаюць не так хутка, як нам хацелася б. І калі вы не саслабееце за гэты час, калі па-ранейшаму так жа моцна будзеце хацець перамяніць свет і рабіць дабро не дзеля адплаты вам, то атрымаеце вынік. Хлопчык з фільма расчараваўся ў сваёй схеме. Ён так і не ўбачыў плады сваіх спраў і вырашыў, што яго ідэя утапічная. Яна правальная. Але насамрэч плата наперад распаўсюдзілася ў іншыя амерыканскія штаты. Распаўсюдзілася праз нечаканыя гісторыі, не тыя, на якія мы паставілі, не тыя, якія хлопчыку падаваліся найбольш перспектыўнымі, таму што мы не ведаем, як прарасце наша зерне. І гэта не павінна нас спыняць. Так што ані той, які садзіў, ані той, які паліваў, не ёсць некім, але той, які дае расці, Бог. А хто садзіць і хто палівае, ёсць адно, і кожны атрымае сваю нагароду паводле сваёй працы, бо мы супрацоўнікі Божыя, а вы Божая ніва, Божая пабудова. Гэта першае пасланне да Карынцінаў, 7 раздзел, 9 верш. Мы супрацоўнікі Божыя, а ён найперш цэніць матыў нашага сэрца. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, дзякуй за вашы ахвярныя сэрцы. Няхай ніхто не разбівае іх. Заставайцеся цэласнымі ў Ісусе Хрысце, рабіце дабро і не чакайце нічога наўзаем, нават вынікаў. Няхай вам будзе добра ўжо ад таго, што вы зрабілі. Я, Тацяна Немчанінава, ганаруся вамі і дзякую за час разам. Да сустрэчы праз тыдзень. Будьце дабраславёныя. Навучи мяне, мой Гасподзь, ва ўсім волю выконваць тваю і жыццём сваім свету паказаць, што цябе я, мой Творца, люблю. Навучи мяне сярод тысячы голас чуць толькі твой. Навучи мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучи мяне сярод тысячы голас чуць толькі твой. Навучи мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучи мяне ў грэшным свеце жыць, каб святло тваё ззяла ва мне. Бо вялікі горад немагчыма схаваць, што на ўзвышшы стаіць і жыве. Навучи мяне сярод тысячы голас чуць толькі твой. Навучи мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучи мяне сярод тысячы голас чуць толькі твой. Навучи мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучи мяне так жыццё пражыць, каб ад Бога зышла пахвала. Добры верны раб, хутчэй увайдзі ў прысутнасць свайго спадара. Навучи мяне сярод тысячы голас чуць толькі твой. Навучи мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой. Навучи мяне сярод тысячы голас чуць толькі твой. Навучи мяне па зямлі ісці, край жаданы за табой.
край жаданы за табой, край жаданы за табой.